Беларускія ўлады прызналі еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыяй. Гэта бадай першы выпадак, калі такі статус атрымлівае цэлы еўрапейскі універсітэт. По заявлению Генеральной прокуратуры, на основании закона о противодействии экстремизму, Верховный суд вынес решение о признании иностранной организации Европейский гуманитарный университет с входящими в ее состав структурными подразделениями экстремистской и запрещение ее деятельности с использованием символики и атрибутики на территории нашей страны. Ідэю яшчэ ў верасні 25-го году публічна агучыў колішні генпракурор Беларусі Андрэй Швед. Тады ён звярнуўся ў Вярхоўны суд з адпаведнай просьбай. Цяпер ужо, як ягоны старшыня, гэтае рашэнне сам і прыняў. Пасля гэтага ціск на студэнтаў пачаў узмацняцца. Допыты ў КДБ і следчым камітэце. Запалохвалі. Маўляў, мы ведаем, што вас там вучаць і падбухторваюць арганізоўваць пратэсты ў 2030 годзе. Выйшла яна адтуль разгубленая, запалоханая, у слязах. Мы з мужам настаялі, каб яна тэрмінова напісала заяву на адлічэнне. Канечне, шкада, што столькі часу і сіл дзіця патраціла. Былы палітвязень Мікола Дзядок, які двойчы вучыўся ў ЭГУ на бакалаўрыяце і магістратуры і быў прызнаны выбітным выпускніком 21-го году, у гэтым рашэнні беларускіх уладам здзіўлены толькі адным. Эмоцыю только адна. Я, калі пачуў гэтую навіну, у мяне адно толькі пытанне было: а чаму так позна? Чаму гэта не было зроблена раней? То бок па ўсёй логіке беларускай дзяржавы гэта трэба было зрабіць раней, але, відаць, у іх былі нейкія іншыя справы, якія яны лічылі важнейшымі, і да ЕГУ проста рукі дайшлі толькі зараз. То бок яны не былі ў прыярытэце. Таму гэта абсалютна адпавядае сённяшняй рэпрэсіўнай логіцы, закатваць в асфальт все, прытым нават парэшткі нейкія, вальнадумства, якое нейкім чынам тэарэтычна можа працекці з-за мяжы ў Беларусь. Нават такім чынам, хаця ЕГУ-то ўжо даўно не Беларусі, разумееце? Цяпер пад удар трапляюць все, і студэнты, і выкладчыкі. Праваабаронцы папярэджваюць, любое дачыненне да ЭГУ могуць трактаваць як экстрэмізм, нават аплату навучання. За гэта ў Беларусі прадугледжана крымінальная адказнасць да 7 гадоў турмы. Што цяпер рабіць студэнтам і выпускнікам? Усім, хто мае дачыненне да ЭГУ, праваабаронцы раяць не ездзіць у Беларусь. Рызыка пераследу рэальная. Пачысціце лічбавыя сляды, выдаліце згадкі пра ЭГУ, гісторыю перапісак і фота, адпішыцеся ад старонак універсітэту. Не кантактуйце з падазронымі акаунтамі. Сам універсітэт заявляе, што працягне працу, прытрымліваючыся каштоўнасцей ведаў і свабоды слова. Самае галоўнае адрозненне ЕГУ ад беларускіх ВНУ і беларускіх каледжаў — это то, што в ЕГУ вучаць думаць. То бок у нас это розныя дзве крыху стратэгіі адукацыі, то бок адна гэта запхаць вучню ў галаву неабходную колькасць ведаў, пакуль ён вучыцца, а другая это ЕГУшная, гэта навучыць яго працаваць з інфармацыяй, аналізаваць самастойна. І вось ЕГУ якраз яе прытрымліваюцца, это ў іх атрымоўвалася не кепска, прынамсі я кажу за сваю праграму, не ведаю пра іншую. ЭГУ прыватны універсітэт, заснаваны ў Менску ў 1992 годзе. Пасля закрыцця ў 2004 ён працуе ў Вільні і мае статус літоўскай ВНУ. Большасць студэнтаў грамадзяне Беларусі. Поэтому крок цалкам закономерны, за рэпрэсіўнай логікі дзяржавы слушны. Вось. А што датычна канкрэтных мэтаў, якія яны пераследуюць, я думаю, што тут дзве мэты. Першая мэта — гэта запужванне праз дэмаралізацыю. То бок глядзіце, як яны досыць абцікальна так падалі это, так, экстрэмісцкае фармаванне. Ну і што далей? І што далей? Тых, хто зараз экстрэмісты, хто і які гэта нясе наступствы, гэта ж нідзе не растлумачана. Для тых, хто вучыцца, гэта нясе наступствы. Для тех, хто ўжо адвучыўся, а калі адвучыўся, то колькі год таму, якія тэрміны даўніны распаўсюджваюцца. Намерана яны, я лічу, што намерана напусцілі туману, не праяснілі гэтую сітуацыю. Для чаго? Каб адбылася, як я ўжо сказаў, дэмаралізацыя, каб усе былыя сённяшнія навучэнцы ЕГУ сядзелі, хто ў Беларусі, хто ў замежжы, хто ў Беларусі сядзеў траса, што за ім заўтра прыйдуць, што само па сабе стрэсова. А тыя, хто зараз за мяжою і ўжо даўно за мяжою, адвучыліся, даўно жывуць за мяжой, не сакрэт, што большасць выпускнікоў ЕГУ застаюцца за мяжою, каб яны баяліся ехаць у Беларусь, не рызыкавалі лішні раз. І такім чынам адбываецца дэмаралізацыя, запужванне і дэмаралізацыя. І тут мы падыходзім да другой мэты — гэта выцісканне людзей.
То бок зноў жа большасць ігушнікаў гэта якія засталіся ў Беларусі, я рызыкну выказаць здагадку, што гэта людзі з больш-менш высокім узроўнем дохода, высокай сацыяльнай мабільнасцю, якія ведаюць, як жыве Еўропа, і таму, канешне, ім чым сядзець чакаць, калі за імі прыйдуць штодзень, правда, ім прасцей з'ехаць. А тым, якія жылі за мяжой, перыядычна ездзілі ў Беларусь, да прыкладу, да бацькоў, па справах, каб яны больш ніколі не прыязджалі. Такім чынам, да, какой нейкі процент там ягушнікаў Беларусі скажуць: ай, прыйдуць, ды прыйдуць, альбо просто махнуць рукой, за мной не прыйдуць, я давно вучыўся. А некаторыя будуць сядзець на параной, так, улічваючы агульную атмасферу ў краіне, правда? Ось. А некаторы процент так возьме, збярэ манаткі, як бы і з'едзе. І на гэта, я думаю, і быў якраз такі асноўны разлік пазбавіцца гэтай патэнцыяльна небяспечнай праслойкі, хай і невялічкай, гэта не тысячы чалавек, да, ну, мажліва сотні, хай невялічкай пазбавіцца ў межах Беларусі і пазбегнуць таго, каб яны звонку прыязджалі ў Беларусь. Я думаю, на гэта ішоў асноўны разлік.